Пиши, пиши. Толькі роўненькія літары рабі, каб ніхто не здагадаўся, што гэта ты напісаў. Я літары, як у кніжцы пішу. Малайчына, старайся. О, добрый вечар, сябры. Толькі вы, калі ласка, нікому не гаварыце, што нас тут бачылі. І што мы тут нешта пісалі? Дамовіліся? Топа, дай пагляджу, як атрымалася. О, ага. Ну як? Здаецца, ўсё правільна. А зараз за мной. У нас зусім мала часу, падрыхтавацца яшчэ трэба. Пайшлі. Добрый вечар. Хадзі ўсе. О, і што гэта за ліст? Да мяне? Няня Паліна, вас чакаюць на экзамене. Ён адбудзецца сёння. Нічога не разумею. Гэта нейкая памылка. Ці я забылася на які-небудзь экзамен? Не, такога быць не можа. Але падрыхтавацца на ўсялякі выпадак не перашкодзіць. Пачнем з матэматыкі. Паўтару табліцу множання. 5 у 5 – 25. 6 у 6 – 36. 7 у 7 – 49. Усё правильно. Усё правильно. Здаецца, табліцу множання я памятаю. Правілы дарожнага руху таксама не пашкодзіць паўтарыць. Асабліва, як пераходзіць дарогу. Дзяўчынкі, хлопчыкі, паўтараем са мной. Так, калі ёсць светлафор, пераходзім толькі на зялёны колер. А што рабіць, калі яго няма? Шукаем зебру ці вось такі знак «Пешаходны пераход». Абавязкова глядзім спачатку ў адзін бок, потым у другі. Машыны спыніліся, можна пераходзіць. Сябры, я ўсё правільна раблю. Цяпер хуценька паўтару прывітанне на розных мовах. Good evening, так гавораць па-англійску. Guten Abend, па-нямецку. Bonsoir, так вітаюць французы. Buenas tardes, іспанцы. Добрый вечар. Добрый вечар, Палінка. Да не хвалюйцеся вы так. Ведаеце, па якім прадмеце экзамен? Не. Вы будете здаваць экзамен по няневой справе. По няневой справе? Няню, Паліна, вы ж няня. Няня. Тады мы можем пачынаць. Ой, давайте паспрабуем. Так, пытанне першае. Што вы будете рабіць, калі дзіця не хоча есці кашу? А у мяне ёсць адказ. Ну? Я возьму вялікую-вялікую лыжку і накармлю маленькага няятку. Открывай рот шырэй. Вось так. Правильно я адказала? Не. Неправильно. Профессор, дазволім няне Палінцы даць яшчэ адзін адказ. Ну, добра. Адказвайце хутчэй, як накарміць дзіця, якое зусім не хоча есці кашу. Зусім. А может, дададзім у кашу цукру і добра перамяшаем? Вось гэта правільны адказ. Слухайце другое пытанне. Уявіце, што дзіця плача і не можа супакоіцца. Вось так. Няня Палінка, што вы будете рабіць? Ёсць адказ. А вось. Няня Палінка, ну няўжо вы не бачыце, што бразготка не дзейнічае? Я не убачила, прабачце. Можа, салодкага? О, цукерачкі. Ага. Вось гэтага і трэба было пачынаць. Ну што, здала я экзамен? Не! Экзамен яшчэ не здадзены. Шукайце яшчэ якія спосабы, каб дзіця супакоіць. А можа, цікавы мультфільм? А? Цікавы? Цікавы. Так уключайце хутчэй. Экзамен вы здалі, няня Паліна. І атрымліваеце дыплом. Трымайце, самай лепшай няні. Дякуй. Мои паважаныя прафесары, скажите, а мы раней з вами не сустракаліся? Вельмі вы мне нагадваеце маіх сяброў Топу і Тёму. Сустракаліся. А я здагадалася,
калі вы мне дазволілі шмат цукру ў кашу насыпаць і дзіця цукеркамі супакоіць. Ну просто ж мы вядомыя салодкаеш. Так, але маленькім столькі салодкага есці ні ў якім разе нельга. А глядачы гэта ведаюць. Спадзяюся, што так. А зараз, мои даражэнькія Топа і Цёма, вы мне будете здаваць экзамен. Які? Трэба хуценька сабраць усе цацкі, пачысціць зубкі і бегчы ў ложак. Я першы. Не я. 3-4. А вам, мои маленькія, добрай ночы і цікавых сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха-ціхі